У маіх марах на тэрыторыі Беларусі павінны размаўляць на беларускай мове. Я мару аб тым, каб у Беларусі была дэмакратыя. Я мару ўжо сёння. У маіх марах на тэрыторыі Беларусі, у Гродна, ва ўсіх гарадах павінны размаўляць на беларускай мове. Таксама я хачу, каб людзі не варожа адносіліся да менавіта іхняй роднай мовы, а, можна сказаць, любілі і разумелі, чаму такія, як я, размаўляюць на ёй. Конт просто мару. Вось у мяне была такая мара, каб усё ў свеце было бескаштоўным. Просто там, напрыклад, заходзіш у краму, там хочаш лего, взял лего. Але гэтая мара, ну я разумею, што не здзейсная. Хацеў бы, каб стасункі паміж людзьмі былі добрыя, то есть калі камусьці дрэнна, яму дапамаглі, і напэўна, каб людзі больш усміхаліся. Я б мару бачыць цудоўную такую краіну, дзе ўсё круто, няма недалікаў, і каб палескі запаведнік заставаўся палескім запаведнікам. І каб там не здымалі радыяцыю, бо там все знакі знялі. 40 год прайшло, якое знікненне радыяцыі. Беларусь маей мары такая, як яна і цяпер, мірная, добрая страна. Але я яшчэ мару, каб людзі беларусы гаварылі па-беларуску. Мне ёсць мара. Ну, напэўна, нараджалася ўсё маё жыццё невялічкае, якое я пакуль што пражыў. Але яна ёсць. Мара пра тое, што ніводзін з маіх аднагодкаў не будзе сябе і сваё жыццё лічыць паразай. Ніхто не будзе лічыць, што ён ужо загадзя прайграў. Я хачу, каб я жыў у іншай Беларусі. Беларусі, дзе ні настаўнік, ні гопнік не дачэпіцца да мяне, што з-за таго, што я такі ж самы беларус, за выключэннем толькі таго, што я гэта вызнаю. Беларусі, дзе людзі будуць ганарыцца сабой, якія будуць ведаць свае хібы, але будуць ведаць не толькі свае хібы, а і тое добрае, што ў іх ёсць. Я мару аб тым, каб у Беларусі была дэмакратыя, каб калі я выходжу на вуліцу, я адчуваўся ў бяспецы. Проч гэтага мару, каб гэтыя людзі, якія яшчэ жылі вось гэтыя савецкія часы, каб яны маглі ездзіць па розных краінах, штосьці даведвацца новае, і разумелі змены ўвогуле ў грамадстве, не толькі сваім. Беларусь будзе краіна з моцнай эканомікай, незалежная ад нафты, а Беларусь будзе залежная ад малага бізнесу. Я зажыву ў іншай Беларусі. Беларусі, дзе ніхто не зможа у беларусаў адабраць іх саміх, і куды ніхто не сунецца за нейкімі сваімі інтарэсамі. Беларусі, пра якую мяне не будуць пытацца, у якой частцы Расіі гэта знаходзіцца. А Беларусі, пра якую самі беларусы змогуць з гонарам гаварыць. І гэта мая мара. Я мару ўжо сёння. Але гэтая мара адрозніваецца ад іншых мараў тым, што я яе не кіну. І што я буду упарта працаваць, каб гэтая мара стала рэальнасцю. І я ведаю, што яна такой і стане.